Брати і сестри, дякую Богу за хористов. Дякую Богу за левитов. Прошу вас, благословляйте их, бережите их, тому что после их священники, проповедники заходят у воды Иордана. И вельми приємно після слави Божої, яка є гучить у псальмах, зайти у води Божії. Слава Богу! Слава Богу! І ще приємно вертатися, як кажуть, у родний свій куточок. Брати сьогодні мені виказали трошки: брат Володя, ну де ж ти все ходиш? Ніяк уже довгий час тебе тут не було, але щиро скажу, і пам'ятував, і в серці ви моїм. І мені ще вспомнилися дні, коли з Добровестям з Баранович виїхав автобус. И он приехал у Верхнее Черняхово, приехал у Нижнее Черняхово, а затем заехал у Савичи. И здавалось, приехал, послужили, поехали. И здавалось, все. Пройшов добрий час, але проходить некий час, и раптом чую, что у Нижнем Черняхове под служение церкве набыли школу. Я ще чую, що у Петковичах так само ось школа, яка є пустуя, мають мари купити її, щоб вона служила людям. Брати і сестри, слава Богу! О, как мы с вами ведали, что Бог еще ожидает здійснить на этой землі. О, молодь, який ще дивний час для всіх вас. Потому что Бог Духом Святым поведе вас на вышины нелюдские, и где будете свидками от и до краев земли. И придут великие до вас, и придут гоноровые до вас, и будут пытаться: скажите, что каже Бог по этому питанию, по бытии, по житті. И дасть вам Бог, и даст Бог Духом Святым, что отказать. И будут перед Богом молиться великая колькость людей, и правители, и судьи, и законодавцы будут призывать имя Господня. Але гэта, браты і сестры, будзе з цягам часу, а сёння для народа Божага, вот як вы і чулі, мы молилися: Господи, як нам патрэбна сила Твоя. І калі мы адгорнем сторонки Святого Писания, і, браты і сестры, это будзе Дзеі апостолаў, так? І вось калі возьмем першы раздзел, и 8 верш. Написаны наступные словы: «А вы примете силу, якая зыдзе на вас, Дух Святый, и будете мне за сведкаў у Иерусалиме, и по ўсёй Иудеи, и Самарии, и нават по край земли». И, браты и сестры, еще можно прочитать место Святого Писания. Первое послание до Коринфянов, раздел 2, 12 верш и ніжэй. «Але мы приняли не духа свету гэтага земного, а духа от Бога, каб ведать дараванае нам от Бога, что и обвещаем не от человечей мудрости, вывученными словами, а вывученными от Духа Святого, соотносячи духовное с духовным. Аминь». Дорогие браты и сестры, мы с вами живем у добрый час. И у вельми добрый час. И добрый час ён чим? Тим, что Слово Божие у храмах, у церквах, Слово Божие на землі
нашай. Амаль што у кожнага чалавека ёсць у кватэры, у доме. Браты і сёстры, і прайшоў той час, калі людзі, каб купіць Біблію, кажуць, карову прадавалі, каб толькі купіць Біблію. А мы з вами жывем у такі час, што яна у нас ёсць. Але нам хочацца прасіць Бога: Господі, як спазнаць сілу Твою? Браты і сёстры, я возьму такі прыклад. Вось, калі мы возьмем яблыню, так? І вось на яблыні вісіць яблычка. І яно трымаецца на галінцы, і вось невялічкі тоненькі хвосцік. І гэты хвосцік, вось ён як раўнавага утрымлівае патэнцыяльную энергію яблычка, прыцяжэнне зямное. І калі узяць ножніцы і перарэзаць гэты хвосцік, і пачынае дзейнічаць сіла. Господі, а ў Цябе як? Господі, як увайсці ў Твою сілу? Як, Господі, адчуць, што яна ёсць? Які мінус у нашыя дні? Браты і сёстры, я памятаю, калі мы прыязджалі да нашай мамы, і мама з татам заўсёды запытваліся: дзеці, як жывяце? І мы ўсё адказвалі: ой, бацькі, то тое, то сёе, то тут баліць, то таго не хапае, то вось гэтага няма. І тады мама казала: дзетачкі, вы што? Пан не жыў так, як жывяце вы. І мы яшчэ не маглі зразумець, а як пан жыў? Чаму-то мы так этот самы. І, браты і сёстры, заўважым, калі Ізраіль стаяў перад Ярданам, і вось Маісей кажа словы, апошнія раздзелы другазаконня. Маісей кажа: вы увойдзеце, а я не увайду. І Маісей піша псальму, песню, і кажа: вы увойдзеце у зямлю, дзе цячэ малако і мёд. Але калі вы станеце жыць лепш і раздобрыцеся, вы пакінеце мяне. Вось, браты і сёстры, вось як бы два такіх накірункі сталі жыць лепш. І тут загадка, тут нам зразумець, тут, Господі, адкрый, пакажы, мой міласцівы Божа, межы, дзе, Господі, каб спраўдзівалася Тваё святое Слово, маючы хлеб, і вось, хлеб надзённы і адзення, і дзякуй Табе. То есть, Господі, у Цябе ёсць некая мяжа. За іншаю мяжою мы губляем сілу. Ізраіль не таму, што ён не памятаваў Бога, а калі Ізраіль стаў багацець, паявілася некая жыццёвая мітусня. А яна неяк адводзіць чалавека ад Бога. І мы, паглядзіце, з вамі забудаваліся, у нас сталі вялікія дамы, вялікія пакоі, але мы з вамі менш сталі спяваць. Заўважце, што вот некалі, калі не было магнітафону, так, як людзі спявалі. Калі не было тэлебачання і радыё, людзі яшчэ больш спявалі. Калі ў нас з'явіліся мабільнікі, мы толькі сталі слухаць, а самі спяваць мы не вельмі сталі. І ў нас зноў такое пытанне: Господі, чаму? Здавалася, калі вось мы узыдзем на такую вышыню дабрабыту, і раптам мы выйдзем да Цябе і заспяваем: алілуя, алілуя, алілуя. Браты і сёстры, але нейкі іншы закон пачынае дзейнічаць нам невядомы. Як толькі мы дасягнулі нейкага дабрабыту, раптам прападае сіла Божая. Так, Господі, так што? Так як?
А Слово Боже каже, ви приймете силу. Брати і сестри, ми з вами успоминали, і давайте ще раз успомним, коли євреї побудували перший храм, ён быў дзіўны і велічны. Туды было укладзеныя вялікія каштоўнасці. Богословы полічылі, што ў той храм было укладзена 52 тоны золата. А ўжо срэбра і медзі і каштоўных камянёў не паддавалось все падліку. Евреі, конечно, ганарыліся гэтым храмам і казалі, паглядзіце, людзі, які ў нас храм. А Дух Святы стаў казаць, як вы думаеце, народ мой, ці золата асвячае храм, ці храм асвячае золата, ці ахвяра асвячае ахвярнік, ці ахвярнік асвячае ахвяру. І затым Бог стаў казаць, калі прыйшоў Христос, і калі Дух Святы стаў прамаўляць да людзей, Бог сказаў, ёсць яшчэ адзін храм. Ён настолькі велічны, што калі сабраць усё золата свету і пакласці на вагу, то вот гэты храм, вось, ён непараўнальна каштоўнейшы. І храм гэты чалавек. Гэта той храм, з кім Бог хоча вечнасць праводзіць. Гэта той храм, ад якога Бог хоча чуць славу, малітву. Гэта той храм, які Бог хоча бачыць у першым, вот як у першым стварэнні. Христос прыйшоў, каб набыць гэты храм, каб ачысціць яго, каб зрабіць нас годнымі для славы Божай, да сустрэчы з Христом, для вечнасці. І, браты і сёстры, калі наша жыццё накірована да гэтага храма, для служэння гэтаму храму ў імя Гасподня, Бог зыходзіць з асаблівай сілаю на чалавека. І мне хочацца засведчыць, таму што слова мы ведаем, словом мы навучаны, слова шмат, што іншы раз бывае памяць, даражэнькая памяць, дзе ты? Вось ты як все роўна, як кажуць, у камп'ютары ўсё перапоўнена. А цяпер праліцца, Господі, праліцца як? Аддаць як? Навучы, уразумі, благослови. Браты і сёстры, конечно, калі ўзяць салдата, так, то самым больш салдат навучаецца на перадавой. І калі камандзіры набіраюць некую каманду, яны кажуць, хто-небудзь у баі быў, вось тых я возьму у першую чаргу. Таму што на перадавой там непасрэдна ідзе барацьба. Браты і сёстры, там, дзе чалавек, там, дзе сустрэча з людзьмі, там перадавая. Таму што чалавек – это каштоўнасць Божая. Людзі і зямля, і ўсё, што на ёй, яны Божыя. Гэта нехта адвёў людзей ад Бога, нехта ўкраў людзей ад Бога. І гэта была недобрая сіла, чужая. Гэта быў не сябар людзям і не творца іх. А Бог паслаў Сына свайго адзінароднага, каб вярнуць украдзенае, страчанае да Бога. Слава Табе, Господи, што Ты вяртаеш нас. І шчаслівыя вы, людзі, хто першы раз, другі ці трэці, прыйшоў у дом малітвы. Шчаслівы той чалавек, хто чуе Слова Божае. І памятаю, калі даў Господь прыйсці у дом малітвы, то успыхнула першая любоў. Браты і сёстры, гэта адчуванне, якое ёсць у душы кожнага з нас. Давайте будзем на яе мець арыенціроўку.
Давайте памятаваць яе. Давайте таксама зразумець, Господі, а калі яна вяртаецца, ці як яе вярнуць? І памятаю, мы прыйшлі з адной сестрычкай вось там, дзе больница, лекарня, скажем так. І у інжынера, хрысціяніна па медабсталяванню кажам, куды вы нас пашляце ў любое аддзяленне, мы з радасцю пойдзем. І ён выбраў аддзяленне, значыць, хвароба сасудаў галаўнога мозга. То есть там, дзе людзі практычна ляжаць без памяці. І даў нам Бог міласць, і мы сталі служыць. І служэнне гэта было, што, ведаеце, трэба было пакласці такі пасцельны туалет, так. Вось трэба было прыняць, трэба было, як бы сказаць, пакарміць. Трэба было такую хорошую працу, хорошее служэнне. І калі мы выходзілі з бальніцы, мы раптам сталі адчуваць, што на нас стала зыходзіць сіла Божая. І калі яна зыходзіла, мы ў душы сталі адчуваць, што уздымаецца любоў. Любоў такая простая, але яна мае пачатак не ад зямлі, а з неба. І ўсе людзі здаюцца благословеннымі, добрымі, хорошымі. І даў нам Бог вось успомніць святое Пісанне, што калі хто-небудзь из людзей быў у лякарні, і мы наведалі яго. І трэба гэтаму шчасцю паўтарыцца, што мы ізноў накіраваліся праз нейкі час у бальніцу. І гэта таксама была не простая бальніца, не простая лякарня. Гэта была лякарня псіхіатрычная у навінках. І аддзяленні былі такія яго непростыя. І я толькі раскажу вам такую карціну. Вось мы прыходзім, так, спяваем, а вот людзі ўстануць, падыдуць да цябе, і перад табою стаяць у паўметры, так, глядзяць на цябе хвілінак 10-15. Затым яны пойдуць, сядуць, зноў стануць, і зноў. І першыя разы нам было вельмі неяк страшнавата. Вось, што такое, можа, неардынарныя там паводзіны, ці што. А праз нейкі час, праз месяц, другі, мы сталі разумець мір гэтых людзей. І калі іх абняць, і калі вось іх пагладзіць, у іх адкрываецца незвычайная любоў. Яны даже хочуць неяк прытуліцца да цябе. І раптам мы сталі разумець, што у гэтых людзей няма ганарлівасці адносна нас. І тады наша служэнне стала асабліва благословенным, калі мы ўбачылі, што людзі ідуць да Бога. Як разумеюць, у гэтых абставінах ідуць на пакаянне, ідуць, каб памаліцца. І нам зноў на нас стала заходзіць сила Святого Духа. І мы зноў сталі адчуваць міласць Божую да ўсіх нас. І калі прыйшоў нейкі час, мы так год, другі, і памятаю, нас запрасілі вось у аддзяленне, дзе адкрыты туберкулёз. І мы, не разважаючы над тым, што там за ручкі не можна брацца ці што-небудзь, прыйшлі і сталі служыць. І выйшаў чалавек і кажа: людзі, хто вас сюды прыслаў? Тут людзі баяцца за ручку узяцца, а вы прыйшлі, і стаў нас благословляць. Да добрословить Господь домы ваши и поклон. Да добрословить Господь семьи ваши. Да добрословить Господь вас. И, браты и сестры, хвилин 10 перелічыў усё. И мы оттуль вышли силою Божию. Господи, слава Тебе! Подай нам такі хлеб. Праз нейкі час, праз гадоў 2, раптам заўважылі нас вось у том служэнні
І галоўны доктар гэтага комплексу сказаў, а ці маглі б вы паўдзельнічаць наперадзе дзень медычнага работніка. І ці маглі б вы ў актавай зале паслужыць так, як мы пачулі, што вы служыце ў нашых аддзяленнях. І сабраўся вялікі калектыў дактароў, браты і сёстры, і мы ўжо былі дабравеснікамі. Мы славілі Бога у псальмах, і выйшаў галоўны ўрач і сказаў такія наступныя словы: будзем вераваць у Богу. Бог не пакіне нас. Слава Табе, Господи, слава Табе. Браты і сёстры, і яшчэ раз кажу, такі выпадак, это ўжо ў нашы дні. І гэтак жадаю перад Богом, каб нам даў Бог там, дзе чалавек, там асаблівая сіла Божия, там, дзе труд, там, дзе служэнне. Пастарайцеся мець служэнне яшчэ па-за царквою. Там перадавая, там людзі, там скрыжаванне дарог, там поле людское. Недзе трошкі больш месяца таму назад нас запрасілі паўдзельнічаць у такім, скажем, канцэрце, дзе усе сродкі ідуць там у лякарні ці ў дзіцячыя дамы. Мы пагадзіліся, нам далі 15 хвіліначак. Я па сённяшні дзень не ведаю, там былі музыканты хорошыя, артысты былі, там шмат было людзей. Мы вывучыўшы на гітары гэтыя 3 акорды, і, здаецца, 3 акорды. Што тут такое можна велічнае сыграць? Но мы паслужылі і паехалі дадому. І раптам праз 3 гадзіны адзін, хто з нас быў, тэлефануе і кажа: на тым канцэрце быў адзін чалавек. І у яго праз 3 дні 75-годдзя. І ён запрашае нас паўдзельнічаць у яго юбілеі. Гэты чалавек доктар, гэты чалавек акадэмік з акадэміі навук. Там, дзе клічуць, там, дзе ёсць магчымасць, там сіла Божая асаблівая. І, браты і сёстры, скажу, падзялюся вялікаю радасцю. Калі мы прыехалі в одно месца, там было каля 30 чалавек, і калі сталі прадстаўляць, прафесар і акадэмік толькі мяняюцца месцамі. І калі прыйшоў наш час, і нам далі заспяваць, і мы заспявалі: я на гэтай зямлі толькі госць, я нічога сюды не прынёс. На зямлі штосьці добрае ёсць, але праўда зыходзіць з нябёс. І ўсе астатнія яе псальмы, і калі ўжо пачалося гэта юбілей, святочны, скажам так, устаў настаўнік гэтага акадэміка і кажа: яшчэ у акадэміі навук я заўважыў, што над гэтым чалавекам яму адкрыта сіла навукі. Але для мяне было вельмі вялікім дзівам, калі ён, не пакідаючы навукі, напісаў такую працу. І хай ён аб гэтай працы раскажа сам. І выйшаў гэты юбіляр, і ён напісаў кнігу «Будучнасць для беларускага народа ва свеце Слова Божага». Вы знаете, мы там. І ён кажа: толькі тады для Беларусі расквітнее будучнасць, як яна расквітнела ў Ізраілі. Калі Ізраіль прыняў Слова Божае і ўзышоў на гару веры, тады Ізраіль атрымаў і дзяржаўнасць, і дабрабыт, і мову, і благаславенне.
все атрымаў ад Бога. І калі Ізраіль адышоў ад Бога, адкінуў Слова Божае, ён страціў усё, і зямлю, і дзяржаўнасць, і мову, і храм. І мне падумалася: Господи, так у гэтым горадзе ёсць людзі, якіх мы не ведаем, а яны, Боже мой, думаюць пред Тваім святым абліччам, як пакласці цаглінку дабрыні, як пакласці цаглінку ісціны. Яны яе адшукалі на такім узроўні. Браты і сёстры, у нас ёсць будучнасць, і будучнасць ад Господа, і ў Господі. Слава Яму і хвала. І яшчэ, браты і сёстры, памятаю, у 2000 годзе прыехалі к нам браты з Украіны, і трэба ж ім у нядобры час у мяне запытацца: брат Владимир, а маглі б вы паехаць па адкрыццю царквы? Ох, каб яны ж у мяне запыталіся адзін бы на адзін, я б сказаў бы не. Вот якія мы, браты і сёстры. Вот мы такія, убачыце цяпер, пры гальштуку, вот пры касцюме, прыгожыя ў храме, а ў жыцці, я не так, Господи, памілуй. Вось, але так, як гэта было публічна, ну што мне заставалася? Я б паехаў бы. І вось Клецкі раён, дзе я ні разу не быў, вёсачка Застравечча. Сеў на аўтобус, прыехаў, ногі ступілі на зямлю, іду, і Богу кажу: Господи, што рабіць? І чую ўнутраны голас: ідзі да людзей. І стаў я здаровацца ў вёсцы з усімі, ад падросткаў да дарослых людзей. І калі раптам прайду, і думаю, я мусіць, не паздароваўся, вяртаюся ўсё да чалавека і кажу: мы з вамі сустрэліся, я не памятаю, ці паздароваліся мы з вамі. Браты і сёстры, даже ў гэтым невялічкім служэнні зыходзіць сіла Божая. І памятаю, калі стаў казаць людзям, што прыехаў, каб тут была царква, то людзі паклікалі ў дом, прыйшлі людзі, запоўнілі мы ўсе дакументы, вось там столькі-то подпісаў, выбралі пастыра, выбралі царкоўны савет, выбралі рэвізіонную камісію, і гэтыя дакументы павязлі ўжо ў ісполком. І дзякуй Богу, вось там сёння церква. Аллилуйя! Браты і сёстры, а для нас шчасце, Господи, быць у Тваёй сіле. І вось прайшоў нейкі час, і раптам Николай Павлович Новик тэлефануе і кажа: брат Владимир, мы ж цябе узялі ж, ну, як бы так сказаць, ну, ты быў, а я быў, я на працу ўзяў адпачынак за свой разлік на 1,5 года, то есть так праз кожныя 2 месяцы ўсё браў і браў, і таму мне далі на хлеб надзённы і на дарогу. І раптам кажа: прыехаў чалавек, які ўзяў вас вось, ну, як на утрыманне. І я прыязджаю, і сядзіць такі сталы чалавек з Швецыі. І ён устаў. Я падышоў, мовы не ведаем, адно, што я ведаў, так сумікет, здаецца, то вялікі дзякуй. І ён мяне абняў, і я думаю: о, міленькі чалавек, дзе ты жывеш? Няўжо ў цябе баліць, што недзе там, далёка? Вот трэба паслаць чалавека. Браты і сёстры, я пазіраю на сябе і памятаю, мы нек успомнілі, хто які купіў аўтамабіль. І адзін чалавек кажа: вот я купіў за 20 000. А мне падумалася, думаю: Господи, як увайсці ў Твой закон? І сам думаю, вот каб у мяне былі грошы, я б купіў аўтамабіль за 20 000, а мог я купіць за 10 000.
астатнее пришел бы до епископа и сказал бы: пастырь, хочу взять человека, каб ён поехал у якую-то вёсачку. Господи, каб ён обвещал Слово Божие. Потому что, браты и сестры, там, где будет церква, там будет Божий Моисей. А Моисей, Бог праз Моисея, выведзе народ з египетского полону. Тому, браты и сестры, хай допоможе нам Бог спознать закон, и вы примете силу Божию, и зыдзе на вас Дух Святый, и будете мне сведками до краёў зямлі. Браты і сёстры, мы сталі жыць лепш. Але як нам гэтае лепш? Накіраваць у Божы ручаёк, каб ён, віруючы, плыў і напаяў зямлю, напаяў храм, вечны храм, імя якому чалавек. І таму перад тым, як заспяваць во славу Божию, я хочу яшчэ расказаць адзін верш. Прабач, Господь, быть можа, у спакушэнні, у час царкоўнага паста, у пакаянні, у малітвах і маленні прыйшла на памяць родная зямля. Убачыў я засмучаную карціну, маркотней быць не можа, як яна, асінка і маленькая бярозка на даху дома бацькоўскага расла. І ён стаяў закінуты, заросшы. Бацькоўскі дом не чый-небудзь, а наш. І мой народ зайдросны, але быццам добры, яго падбудаваў пад свой гараж. І кожную нядзелю туды хадзілі людзі, мазутныя дэталі там лажыць, і ў час святочны столькі награшылі, што немагчыма больш ужо грашыць. І ў будны дзень стаяў там стук і грукат, душа, як сажа, счарнела ад быцця, з-пад дзвярэй пад мацюгі і крыкі. Яна не ведала ўжо іншага жыцця. Да бездані дашлі Архіпы і Адамы. Амаль павіслі на краі, што дзецям мы далі. Якія мукі, сівушны пах, праклён усёй зямлі. Але я убачыў храм і чую там маленні: о Божа, адраджэнне ўсіх вякоў! Господь мой Бог, вось гэта пакаленне адмоліць грэх, вялікі грэх айцоў. Прад Богам разам, стаўшы на калені, да пекла паў няшчасны народ мой. Як сына блуднага, памілуй яго, Божа, як сына блуднага, памілуй, бо ён твой. Амінь.